Біскуп Олег Буткевіч 7 мая наведаў парафію Дунілавічах з пастырскай візітацыяй. Дакладней будзе сказаць, што візітацыя пачалася яшчэ ў суботу. Сама ж урачыстая імша з нагоды прыезду высокага госця адбылася ў нядзелю о 10 гадзіне. Перад богаслужэннем парафіяне разам з пробашчам парафіі ксяндзом Паўлам Самсонавым выйшлі з храма, каб сустрэць біскупа перад уваходам у святыню. Для вернікаў прыезд высокага госця стаў значнай падзеяй у жыцці парафіі. Радасць, што не забываюць, прыязджаюць до нашего костела. Ну, подея, конечно же, волнительная подея, потому что не так часто до нас ксёндз бискуп приезжает, но лишь дякую ему великий за этот визит. Конечно, хочется ближе побыть до Бога, в супольной молитве разом с бискупом. И радость, так само, конечно, радость. На думку спадарыні Людмілы, у сучасным свеце чалавеку цяжка пражыць без веры. Вера в наше время сильно надо для людей, потому что тяжелое время такое, и, скажем, и люди злые такие стали. И вот при посещении костела супокой. Супокой, в первую очередь, супокой, и вера у все самое лепшее. Па традыцыі іерарха сустрэлі з хлебным караваем і кветкамі. Біскуп акрапіў прысутных святой вадой і ўрачыста ўвайшоў у храм. На пачатку імшы ксёндз Павел прывітаў высокага госця і распавёў яму пра гісторыю парафіі і аб яе цяперашнім жыцці. Святую імшу ўзначаліў біскуп Олег Буткевіч. У сваім слове да вернікаў іерарх паразважаў над словамі Пісання, дзе Езус кажа, што ён ёсць брама нябесная, і хто праз яго увойдзе, той атрымае жыццё вечнае. І вера нам патрэбна для таго, каб праз браму смерці ўвайсці ў жыццё вечнае. І на гэта ў першую чаргу трэба спадзявацца, гэтага шукаць. Пасля гаміліі біскуп Олег удзяліў сакрамент канфірмацыі 10 вернікам парафіі, для якіх гэты дзень стаў адным з адметных у жыцці. Вот мы ходили на катехезу, рыхтовались, как принять сакрамента Духа Святого, 7 дорог этих вот. Как на нас сошел Дух Святый, как мы были добрыми людьми, как день это день такой светлый, вот, радостный. На думку Валянціна, які служыць міністрантам і таксама прыняў сёння сакрамент хрысціянскай сталасці, чалавек павінен змалку хадзіць у храм, а не откладывать гэта на старость. Как обычно получается, старые люди, как молодые, они говорят, что будут ходить в старости в костел. Говорят, что это все будет под старости, или дел будет поменьше, забот, когда будет свободное время. Но когда приходит старость, уже никуда люди не ходят, ни туда, ни сюда, и не ходят в костел. А с молодости, если привыкать, то потом уже в жизни, когда уже женишься, будешь на работу ходить там, то уже будешь привыкнешь и будешь ходить. И не будет такого, что будешь откладывать на потом. Напрыканцы імшы вернікі прайшлі працэсіяй вакол касцёла, пасля чаго атрымалі біскупскае благаслаўленне. Іерарх таксама падзякаваў парафіянам за прыгажосць адноўленай святыні. Сапраўды, гэта святыня была адноўлена дзякуючы за сродкі парафіян. Ніякіх звонку сродкаў не было. І пачуць ад біскупа падзяка, гэта, вядома, што это больш для чалавека, можам скажам, больш прыносіць радасці, бо я заўсёды гэта кажу ім дзякуй, але тут прыехаў пастыр і ім падзякаваў. Гэта, вядома, што адыграюць вялікую ролю ў жыцці гэтых людзей, которые адчуюць, што іх дацанілі і дацаніў нават сам біскуп. Пасля імшы біскуп Олег сустрэўся з касцельным камітэтам мясцовай парафіі, а таксама правёў асабістыя сустрэчы з вернікамі.